Здароў. І гэта чарговы дыалог дэкскейлера, ну, ён жа Фэлайн Пэлас, і ўжо 38-й дыалог. І гэта, ну, файналі першы дыалог за больш не атрымоўваецца 3 тыдні. То бок 2 тыдні запар не было дыалогаў, бо я дзебіл. Я там не дзюжа штосьці паспяваў зрабіць, плюс не дзюжа паспяваў запісаць. Гэта, власна, дыалог. Вот тут калі паглядзець, за апошні тыдзень паўгадзіны папрацаваў, і тыдзень да гэтага, ну, 3 гадзіны як бы было. Ну, але на гэты тыдні нарэшце нешта смог нават напрацаваць. Мне спатрэбілася ўсяго толькі 4 выходных за тыдзень, каб хоць штосьці зрабіць. Але і тое зроблена. Атрымалася не шмат. Так, у большай частцы з-за таго, што вось гэтая тацка насамрэч такая даволі нехуёвая атрымалася. Типа там давялося шмат адносна чаго рабіць і перарабляць. Мець крышачку гучнавата музыка. Значыць, да, з Abilities Finally Reworked я нарэшце перапрацаваў гэтыя абілкі. І пэўна, першасна давайце у самым Unity. Тут не шмат будзе што паказаць. Проста што ўсё як бы працуе таксама, як і працавала раней. Адзінае, ну, да, по факту ўсё працуе роўна таксама, як і працавала раней. Толькі тут я яшчэ яму запіхаў вот этот move left. Ой, я яго сразу прыбраў. Кошка дзебілка носіцца. Яшчэ гейм-овер, гэта, карацей, баг пакуль што, ну, типа, часова, як бы, оно так прыкалываецца. З-за таго, што вось гэты вораг, ён цяпер стаў лідарам, але, типа, варожым. І, типа, вось гэта наш лідар, гэта варожы лідар. І атрымоўваецца, типа, мяне як было прапісана і раней у кодзе, што калі мы забіваем лідара, то гейм-овер. Ой, ну, не мы, а калі, типа, калі лідар памёр, то гейм-овер. Ну, і тут як бы лагічна, да, што вось мы забілі варожага лідара і праебалі за гэтага. Але вот калі там яму, напрыклад, менш шкоды заўдаваць, вось яго адно хп асталось. Там можна парухаць кагосьці, можна нічога не рабіць. Не пиздзеў нельга. Вот это насамрэч яшчэ не працуе, да. Як я забыўся зусім пра гэту картку, ну, не важна. Ну, але вось, да, яшчэ заюзаў гэты вораг абілку. Праебалі. Ён, ну, типа, я дзеля тэстаў яму паставіў прыярытэт, што ён заўсёды будзе выкарыстоўваць гэтую картку, калі яна ў яго ёсць. Ну, і да, нават калі ён не можа яго насамрэч парухаць. Але ўсё астатняе працуе, што там мы не можам карыстаць на тых, на каго не можам. Ой, он, типа, вот цяпер ён атакаваў нарэшце. Так. Ну да, там просто момант з-за таго, што можна скарыстаць толькі адну карту на юніта заход, бо это самае, типа, стаміна скончваецца, груба кажучы, і таму атрымоўваецца, што ён як бы юзаць адну картку на аднаго свайго юніта, і гэта як бы прыярытэт не заўсёды мув. А яшчэ, да, я зразумеў, што можна як бы вот так вот выкарыстоўваць, што я магу яму за яго юзаць карты. Кароче, шмат што ламаецца, да. Я зараз асноўным займаюся вот менавіта такімі, намагаюся зрабіць вот прататып, блядь, по факту, да, это ўсё яшчэ раблю прататып толькі, груба кажучы. І таму я не займаюся, у асноўным не бяруся за такія вот багі, которые, типа, калі нічого не рабіць, калі нічого не ламаць наўмысна, то оно не паламаецца, да? То бок я там фікшу толькі тое, што вот альбо, ну, без чаго немагчыма пагуляць, груба кажучы. Ну, альбо, да, тое, за што не лень узяцца відавочна. Таму тут можна карыстаць варожыя карткі, але толькі на ворага. Ну, відавочна, гэта трэба будзе пафіксіць, і это будзе насамрэч не складана пафіксіць. Окей. Значыць, і яшчэ, акрамя вось гэтага, якраз у межах такіх тэстаў я дадаў сабе такую смешную кнопачку дискард. Вось, типа, што можна дискард. Я магу ворагу задискардзіць карткі. Гэта я дадаў спецыяльна дзеля таго, каб мець магчымасць
кантраляваць, што ж ён менавіта будзе юзаць. Ну і да, там сартаванне чамусьці ламаецца. Да, яно хутчэй за ўсё ламаецца з-за таго, што не перападлічвае ці кшталту. Ну ладно, неважна, это ўсё адно чыста дэбажная хуйня, а у астатніх, ой, блядь, забыўся. У астатніх выпадках яно нармальна ўсё перападлічвае. Да, тое, што оно тут варочаецца, это тоже відавочна так быць не мае, як бы, але відавочна выправіцца калісьці потым. Ну і вось, значит, я перапрацаваў, типа, знешне это ўсё, што змянілася, типа, ўсё як бы выглядае нібыта ўсё таксама, але вот яно памянялася менавіта пад капотам. Значит, я перарабіў якраз тое, як працуюць гэтыя абілкі. Да, я якраз такі, як казаў, даволі шмат займаўся вот як апісаннем гэтага ўсяго дызайна. Я выкарыстоўваў дзеля гэтага Milanote, не памятаю, ці я там расказваў пра гэта ў папярэдні раз. Ён мне спадабаўся куды больш ніж Miro. І ці якія-небудзь іншыя аналігі, хаця я там дужа нешта не спрабаваў чогось іншага, але вось Milanote мне прям зайшоў, я вот тут прям пачаў распісваць. Я тут распісваю як от щось by design, і так і там от рэферэнсы, якія-небудзь нататкі, апісанні, замалёўкі, так і нават тут нейкія ўжо па імплементацыі крокі, от прям канкрэтна як гэта рабіць у кодзе, там, грубо кажучы. Ну і там відавочна не прям кодам, але вот ужо такое, як мне гэта імплементаваць пад капотам, там тое, што ўжо не будзе by design, там што, напрыклад, хто каму што мае належаць. Там нават старая структура, да, рэзанінг, я вот размышляў, як мне бы гэта зрабіць лепей было бы тэкстам вот гэтым вот. І відавочна гэта было бы нашмат больш карысна і нашмат больш бы оно вот мела бы правільную форму, калі бы это яшчэ з кімсьці ў камандзе стваралася і типа прынамсі дзеля кагосьці, але типа я все-таки над гэтым адзін працую і чыста гэта ўсё існуе чыста дзеля мяне, каб ну сам для сябе дакументацыю вяду у такім фармаце. Этот GDB, да, Game Design Board. Вось такі вось смешны тэрмін вывучыў. Так, і да, давайте вот якраз наконт абілак. Блять, это крыварукі я, sorry. Ось абілкі. Якім чынам існуюць абілкі? Значыць, у нас тут ёсць, напрыклад, картка, і да, як я тут сабе распісваў, нібыта асобна існуе триггер і асобная абілка, там так званы темплейт. Але не, триггера по факту не існуе, просто ёсць абілка. І на самой картцы, калі не памыляюся, якраз і вісіць кампанент, які вызначаюць, типа, ці затрыггерыць мяне. Ну, зараз існуе толькі адзін гэты триггер, што скарыстаць абілку пры скарыстанні карткі, да, калі ты разыгрываеш его. Там відавочна у будучыні маюць яшчэ з'явіцца, што, напрыклад, на пачатку нашага хода, напрыканцы нашага хода, калі нехта памірае, калі там мы зарабляем грошы, калі мы купляем картку і гэтак далей. Всякие вот якраз, што будуць розныя триггеры, да, у розныя моманты зтрыгерацца розныя абілкі, зразумела. І вось якраз у гэтай абілкі і утрымліваецца апісанне, што ж там мае адбыцца. Раней оно знаходзілася на самой картцы. Я вот перанёс это асобна ў абілку, і это дзеля таго, каб сканцэнтраваць да ўвогуле тут, што тычыцца самой карткі, тут, што тычыцца канкрэтных абілак. Плюс яшчэ, значыць, я такім вот чынам смешным зрабіў, што ў мяне існуюць асобна там вот эта сутнасць на абілкі, арыгінальная, і кожны раз, калі яна выкарыстоўваецца, ствараецца дублікат вось гэтай вось абілкі, да, вот тут ён ability use называецца. Ось такі вось дублікат. Так, давай. Опа. Вось гэты дублікат ствараецца на канкрэтны usage. Гэта ўжо канкрэтны, да, прокаст, грубо кажучы, да, што там, калі нехта кагосьці атакуюць, да, што вось канкрэтна гэты юніт атакуе канкрэтна гэтага юніта на канкрэтна вот столькі там дамага.
Вось гэта вось просто тут опісваецца типа умоўна, што юніт там нейкі юніт атакуе нейкага іншага юніта, там магчыма з нейкімі мадыфікатарамі, а гэта ўжо канкрэтна зноў жа. І от гэта я такім чынам разнес дзеля таго, каб мець магчымасць вельмі лёгка там зручна змяняць лічбачкі на вось гэтым юзаджы. То бок што вось у мяне ствараецца гэты ability use, ён існуе толькі адзін кадр, калі гэта абілка юзаецца непасрэдна і за вось гэты кадр я магу там падлічыць, што окей, калі там у нашага персонажа, напрыклад, ён там сильны, да, пасілены, то мы там яму памножым на нейкі мадыфікатар гэтую атаку, там плюс там яго, напрыклад, якая-небудзь сіла ёсць, мы там на яе тоже там дамножым, плюс яшчэ у вот этой цэлі, на якую заўдаецца атака, там ёсць можа блок, тады мы окей зменшым гэты дамаг, і все, і хоп, апошнім крокам просто у нас ёсць гатовая лічба, якую мы мінусуем ад здароўя цэлі, на куды там мала было бы заўдацца. Так, есенька, вот якраз скарыстаючыся тымі перавагамі, які нам дае ECS. І ось, уласна, каб імплементаваць вось гэтае ўсё, мне спатрэбілася, груба кажучы, 3 тыдні. І да, это таксама яшчэ крышку размышлення было майго, якім чынам увогуле трэба ППП. Я намагаюсь прыгадаць, што тут адбываецца, это што, типа, што куды юзаецца, да, ну, кароче. А яшчэ вот я, да, можна заўважыць месцамі такія таблічкі, мне вельмі падабаецца вот это вельмі зручны шлях неяк ацэньваць рашэнне, што типа ось ёсць нейкая опцыя, типа зрабіць так вось ці вось так вось. І типа вот якраз таки я размышляю, што окей, якія плюсы, якія мінусы гэта дасць, да, там уплоть да таго, што вось гэта там неяк зробіць лепей by design, альбо што гэта будзе там, напрыклад, складаней імплементаваць, вось плюсы-мінусы, і ў выніку там вердикт, окей, тады як я ў выніку раблю. Я вот шмат над якімі рашэннямі вот так вот размышляю, вот якраз у що плюсы-мінусы, вот там плюсы і мінусы вось гэтага рашэння, плюсы і мінусы вось гэтага рашэння. І там вот у меня заўсёды якраз атрымоўваецца, што у працэсе вось гэтага размышлення я прыходжу до таго, што окей, все, тады я раблю вось менавіта вось так. Але вот у Меланоуте оно теперь еще и з'являецца у форме табличек. Да, і, значить, давайте, може, там можна пройсціся па тым, што я тут пане распісваў, бо не дарма ж я распісваў. Яшчэ я крышечку хацеў дарэчна, вот я тут падрыхтаваў крышку да 38 гады влога. Да, значить, крышечку вот якраз як яно змянілася. Давайте, можна паразглядаць. Тут мне не атрымаецца паскроліць, сейчас давайте, можа, ось так вот зручней будзе. Да, просто калі у Меланоуце уваходзіш у рэжым малявання, то ты не можаш рухацца ніяк, не зуміць, не парухацца. Блядь, сам сябе наебаў атрымоўваецца. Можна рухацца, дзіўна неяк, ну ладно, але зуміць нельга. Неважно, у любым разе, давайте, можа, які-небудзь колер смешнейшы. Ладно, без разницы, белый. Значит, вот это вот было як раней, вот это вот як стало цяпер, як оно перапісалася, што, напрыклад, у нас скарыстанне вот нейкай пэўнай абілкі. Ну, вот у гэтым выпадку мувмента. Там я быў неяк вельмі такая вычварэнская сістэма, што у мяне там картка, што яна заюзаная перавяраецца, што абілка парухацца, і што ў яе ёсць, типа, картка, на якую яно было заюзана. Ну и да, и там еще это было старое настолько, что там поле, вот это было поле, и там оно же было вверх, вниз, влево, управо, а теперь у меня просто два радкі, там налево ці направо. Тут, конечно, з гэтага боку таксама еще прасцей стало. І уласна, да, вот, што мы чакаем, калі у нас з'явіцца заюзаная картка з абілкай, да, што парухай нешта. Калі яна з'явіцца, то тады мы вот это ўсё адпрацоўваць. Пакуль іх няма, все, мы просто скіпаем. Зразумела. Тады бярэцца, калі мы заюзаем эту абілку, то вот просто бралося там наше гэтае поле, вось ягоныя межы, да, каб
Дзе ўвогуле, да, як нам увогуле мерыць, дзе яно скончваецца гэта поле, а дзе яно яшчэ ідзе? Дзіўна. Чамусь яно не хацела сціраць. Так, і вот якраз такі use target вось гэта быў типа юніт, да, на якога мы паклалі картку. Хаця вось гэта вот якраз такі яно вельмі рознае магло быць. Use target гэта магла быць як клетка, так і юніт, да, на якога мы заюзалі картку. Ну і все, па факту да, больш нічога. Альбо магло не быць use таргетам. Але ў выпадку, да, вот мувмента гэта якраз юніт абавязкова мае быць там, на каго мы заюзалі, вот ёсць каардынаты, значыць, дзе знаходзіцца гэты юніт, каардынаты пазначаюцца, мувмент гэта вылічваецца, у які бок там мае парухацца гэты юніт з вось гэтай абілкай. Вось гэта мы ўсё сабралі, тады мы знайшлі, куды ён мае перасунуцца, тады вось гэтыя каардынаты, дзе ён мае апынуцца ў выніку. Там, калі там занята, то мы туды парухацца па факту не можам. Ну, але, калі не памыляюся, гэта малася было параней адкідвацца да гэтай сістэмы. Ці не, неважна. У любым разе проста скіпаем. І place card, да, і проста, карацей, вот эти... Мне вельмі спадабалася, і мне вельмі зручна якраз выкарыстоўваць вось гэтыя utils клясы. То бок у ECS есть такі момант, што у цябе, ну, вот, пераскарыстанне кода там можа быць вот, ну, не такім лёгкім, там, як у ААП. Напрыклад, што у аб'ектна-арыентаваным праграмаванні ты проста напісаў, да, нейкі шматок кода, да, нейкую клясу. Ну, я зараз яшчэ намагаюся крышачку патлумачыць, як бы, каб і хто не пра кодавы было зразумела, і хто пра кодавы, да, хто ўмееце коды. Было зразумела. Значыць, што зноў жа, што у аб'ектна-арыентаваным праграмаванні, такім самым распаўсюджаным, што ты проста пішаш клясу, і ты яе выкарыстоўваеш у тых месцах, дзе яно табе трэба. А у ECS у цябе па факту ёсць сістэмы, і сістэмы ўтрымліваюць логіку толькі ў сістэмах уся логіка знаходзіцца. І таму, як бы, каб пераскарыстаць нейкі код, табе трэба, типа, такім чынам падагнаць. Да, я тут вельмі актыўна жестыкулюю рукамі, але, типа, цудоўна усведамляючы, што камеры як бы няма і нічога ў мяне артыкуляцыі не бачна. Мы давайте там... Вот, уласна, што вось ідуць там сістэмы, што типа выканай там такую-то логіку, потым выканай такую-то логіку, потым такую-то логіку. І вось гэта сістэмы. І атрымоўваецца, калі там я, напрыклад, знаходжуся вось у гэтым месцы, і мне трэба код, который напісаны вось у гэтым месцы, то там мне трэба неяк із'ёбвацца, да, там, вот этими кампанентамі, што там дадаваць, выдаляць, выносіць, пераносіць. Альбо проста вынесці статычную клясу у utils, абазваць яе і выкарыстоўваць статычныя метады з гэтай класы. І все, і мне зручна, і мне добра. Да, ну, карацей, гэта такі workaround, груба кажучы. Але вось, ну, мне нават вельмі зручна іх выкарыстоўваць, нават калі яно не трэба. Проста адасобіць нейкі шматочак кода, каб ён не замінаў у сістэме, каб вынес, абазваў і вельмі добра жыць. А потым, калі вот іншую сістэму пішу, і такі, бля, вот мне трэба зрабіць вот это, хоп, utils, хоп, выклікаў. Все, цудоўна. І, типа, зрабіў то ж самае, типа, выклікаў той же самы код. Ну і, карацей, да, вот якраз такі конкретно вот это вот utils метод адказвае за то, каб вось узяць гэтага юніта і паставіць яго ў вось тое месца, якое мы яму скажам. І па факту, што памянялася, яно стала нашмат менш, да, што ў выніку цяпер мы проста чакаем якую-небудзь, ну не якую-небудзь, а канкрэтную абілку, вот якраз вот это вот ability use, который я да гэтага паказваў. На вот так вот можна. Окей, давай. Вось, што, типа, ёсць template і ёсць ability use. Вот канкрэтна нам трэба, типа, да я стварыў гэта як два асобных кампаненты, типа, каб не блэклісціць тое, што мне не трэба, ну, неважна. Значыць, вот калі у нечага ёсць вось такі кампанент, значыць, все, это вот ужо мы выкарыстоўваем вось эту абілку яўна.
І яшчэ, ну, я просто перавяраю таксама, да, што гэта абілка, што мы там рухаем кагосьці. І так, я згода тут варта было б гэтыя два кампаненты местамі памяняць, потому што гэта нашмат больш важны, ніж вось гэты. Ну, але пофіг. Так, і значыць, і таргет object, вот это вот якраз такі сістэма, якую я таксама сабе прыдумаў, што ёсць таргет object і таргет subject. І я амаль упэўнены, што это дзесьці з'яўлялася на экране, але я нічога на гэты конт не тлумачыў, але я нават не памятаю, ці ёсць это дзесьці у target selection, вось яно ёсць тут. Так, да, пэўна, ну, хаця ці варта это ў абілкі пераносіць. Ладно, просто, окей, давайте вот target object, target subject. Вот, бля. Да, і тут шмат, і там параспісваў, там падумаў. Ну, от я тут якраз такі вось у гэтым вось моменце вырашыў іх target subject, target object называць. Да, гэта ўзнікла праблема з тым, што калі вось, напрыклад, мы выкарыстоўваем картку атакаваць, да, што типа вось там ёсць картка, допустим, што выбраны юніт атакуе апанента. І тады мы вот выкарыстоўваем гэтую картку на нашага юніта, і ён атакуе зноў жа свайго апанента. Да? Давай, і тут тоже давай пачнем маляваць. Што вот, напрыклад, ну, зноў жа, што вот у нас ёсць эта картка атакаваць, і мы на яго скарыстоўваем, і ён тады атакоўваць вот гэтага апанента. І такая хуйня, значит, окей, вот якраз у меня возникла была вот эта проблема, блядь, а як вот мне их обзывать? Типа, что вот мне, блядь, нязручно, что там хуй зразумее, хто, каго, куды назвать. І вось, зноў жа, якраз я думаў над вось гэтым, як іх абазваць, і вот прыдумаў вось гэтыя назвы. Значыць, што мы калі выкарыстоўваем картку, то вось, блядь, вось гэта вось target object, і вось гэта вось target subject. Да, ну, там, уласно, на адварот, да, я вас толькі што наебаў, усё роўна на адварот. Ну, типа, якраз такі вось гэтай вось агульнай штукі, што суб'ект гэта нехта, хто робіць штосьці, і аб'ект гэта нехта над нешта ці нехта, над чым робіцца вось гэтае штосьці, дзеянне, да, здзейсніваецца. І вось, уласна, стала вельмі зручна ў гэты момант, да, што у нас там, напрыклад, там у нас нават можа быць чыста таргет object, можа не быць таргет subject, там, ну, по факту заўсёды ёсць таргет object, хаця альбо нават не заўсёды, сапраўды, калі гэта нешта глобальнае. Хаця я думаю, што калі нават картка глобальная, ўсё равно будзе таргет object, ну, неважна. Вяртаемся да вось гэтага. Вось якраз таки так, што ёсць target object, і ў нашым вось гэтым вот выпадку, калі мы рухаем, да, яшчэ адзін колер возьму, калі мы рухаем юніта, значыць, вот тое, над чым адбываецца дзеянне, то бок аб'ект, да, это вось наш юніт, і таму ён будзе нашым target object'ом. Наебаў. Толькі што опять наебаў. Наадварот, это атрымоўваецца ўсё-таки крышачку таксама вычварэнскі зроблена, што это все-таки суб'ект, это той, хто рухаецца, а таргет об'ектам это вот будзе клетка, як можна заўважыць, то бок якраз таки клетка, куды ён мае парухацца. І вось якраз таки, дарэчы, вось гэтых усіх вот калькуляцый больш няма. І то зноў жа, да, калі паглядзець крышачку ніжэй, то можна заўважыць, што проста мы ў абілкі бярэм ужо гатовы суб'ект, ужо гатовы аб'ект, і проста вызываем зноў жа вот роўна такі жа, просто пераназваны, да, калі што. Это роўна той жа, але просто пераназваны метад. Ну, не роўна, тут былі каардынаты, а тут цяпер клетка. Ну, неважна. Аналагічны, вельмі аналагічны метад вот гэтага, што мы засоўваем вот это юніты на вот эту клетку. І яно стала вельмі меншым якраз таки з-за таго, што да, што вельмі шмат кода перанеслася ў іншае месцы. Напрыклад, зараз фіча, вось яно. Напрыклад, знайсці бы, куды я это запхаў. Use discard, use, нашоў, пэўна, вось.
Значыць, што ў нас вот цяпер выбар вось гэтых ну да, таргет обжектамі звычайна з'яўляецца тое, на каго мы кінулі картку, а таргет наадварот, блядь, наадварот зноў наебаў, да, это таргет суб'екты, а вось якраз такі таргет аб'екты, яны ўжо вось тут вось выбіраюцца там у залежнасці ад таго, што нам трэба. Напрыклад, мы можам абраць самі сябе. У такім выпадку таргет суб'ект просто сам сябе запіхае ў таргет аб'ект. Альбо мы можам абраць вольную клетку у трэбным нам кірунку. І вось, напрыклад, тут мы тады шукаем клетку у патрэбным кірунку. Ну, тут проста яно бярэцца налева ці направа, у залежнасці ад дайрэкшана заданага ў канфіге. І ён бярэцца з гэтым крокам. І вось гэтай клеткі можа не існаваць, альбо яна можа быць ужо занятая. Тады мы проста далей не працягваем. І гэтая абілка, яна скарыстаецца, у юніта смарнуецца стаміна, але ён нікуды не парухаецца. Ну да, відавочна, это трэба будзе ў будучыні куды лепей экранаваць, да, неяк паказваць. Дальше мне стало цікаво, колькі я ўжо тут растрындзеўся. Я ўжо растрындзеўся на 26 хвілін, блядь. Ну, хацеў сказаць не пра што, але тут 3 тыдні не было. Вот якраз таки я паказваю, чым я тут займаўся гэтыя 3 тыдні. Всё-таки, што я тут... Ну, я вось якраз проста праблема ў тым, што вот я да гэтага вельмі хутка рабіў гаўно, таму атрымала, што было як бы шмат знешне бачна, але от унутрышняе яно там было абы-як зроблена максімальна. Да, это было спецыяльна, просто каб хутка накідваць хоць штосьці. Цяпер вот я тут прызупыніўся і перарабляю вось тое гаўно, каб яно было, типа, лепей можна было гэтым карыстацца нармальна, каб яно не развалівалася далей. І таму это атрымоўваецца, што знешне яно ўсё працуе таксама, але вот унутрышняе, там, да, нейкія падпоркі з'явіліся, грубо кажучы. Так, ну зараз яшчэ ёсць крышачку момант адзін, які я хачу... Ой, блядь, я спадзяюся, што не было чувацца, я тут па мікрафону крышачку піздануў. Тут, да, ёсць яшчэ шмат іншых, што я параспісваў, але это не дужа важна. Больш з гэтага ўсё адно ў працэсе. Во, я хацеў пра вось гэты момант, да, давайте зноў включу малюванне. Ну, тут большасць ужо ёсць на экране, але вось якраз такі target selection. Гэта момант, які от мяне вельмі ебаў мазгу, якраз такі яшчэ ў папярэдняй ітэрацыі, вось гэтай вось версіі, да, у папярэдняй пад ітэрацыі вось гэтай... Ебаў бутылку, сорі. Папярэдняй пад ітэрацыі вось гэтай ітэрацыі, да, грубо кажучы, калі ў нас быў яшчэ грид, да, было там 3 радкі, там можа нават больш было бы, да і што калі юніты ў нас маглі там туды-сюды хадзіць, типа, як выбіраць апанента, там, тады я рабіў, што окей, он просто бярэ найбліжэйшага, што там калі вось тут стаіць чувак, і там тут стаіць чувак, то тады ён атакуюць яго, калі там вось тут чувак, то тады ён атакуюць яго. Зразумела. Але от мне гэта не падабалася, бо оно там неяк было вельмі невідавочна. Да, типа, а як ён яго выбіраць, а як он меряць дыстанцыю, да, типа, як это паказваць, што каго ён выбераць у выніку ў атаку, а як нам, типа, кантраляваць, як гульцу вось кантраляваць, каго будзе атакаваць наш юніт. І вось вось гэтая ідэя з толькі 2 радкамі, яна часткова якраз такі заклікана пазбавіць вось ад гэтай праблемы. Типа, зрабіць больш зразумелым, куды ўвогуле мае ісці атака. Але тут крышку вот ёсць праблема ў тым, што ось у рэферэнсах можна заўважыць эти астрал хтосьці там, я ўжо не памятаю, як яна называецца, гульня старая, ждачынства, і астрал мастерс хіба, і PvZ Heroes. Тоже прикольныя 2 картковыя гульні з лайнамі. І вось тут ёсць момант, што, типа, за гэтымі радкамі якраз такі знаходзяцца гульцы. І то бок, калі там тут ёсць чел, і атака праходзіць, дакладней, калі тут ёсць чел, а тут няма чела, а тут пуста, то ягоная атака проста праходзіць наскрозь і атакуюць гульца.
Ну і ў гэтым выпадку вось гэтага чувака, а ў гэтым выпадку вось тут ёсць якраз такі няма гульца і вось у яго пойдзець. Ну і тут зразумела, што калі нехта ёсць, то яны проста атакуюць адзін аднаго. Калі бы там тут не было, то ўсё оно бы пайшло проста ў героя. І вось якраз такі што а, вот такая штука, што атакі ўсе ідуць на гульца, і ты типа якраз такі альбо абараняешся, альбо там да, знішчаеш, забіваеш варожых вот этих чувакоў, альбо там абараняеш свайго чувака, альбо атакуеш ворага самога. Але вось я тут вельмі захацеў, каб у мяне ўсё-такі нашы лідары былі на полі. І таму тут крышачку такі падыход можа не дужа падыдзець. Ну, хаця, так, я зараз думаю, што па факту можна было бы проста похуй зрабіць, што акей, калі тут пуста, то проста атака аўтаматычна скіроўваецца на лідара, і няважна там, што хто там дзе знаходзіцца ўвогуле. Ну, але похуй, я крышачку нават з лепшай, нібыта ідэяй вот этой канцэпцыяй кеймап, да, як гэта перакласці, да, што як бы прыдумаў. Значыць, што ж канкрэтна? Калі вось ёсць юніты аб этих розных супрацьлеглых прыналежнасцяў там нашы варожай, то яны проста атакуюць таго, хто знаходзіцца насупраць іх. Але калі ў юніты, напрыклад, насупраць яго нікога няма, ўсё тут пуста, то тады ён сваю атаку, як можна заўважыць па стрэлачках, спрамоўвае якраз у кірунку ворага. Ой, наебаў. У кірунку варожага ліда. І то бок, напрыклад, калі вось тут вось быў бы наш чувак, то ён бы атакаваў у гэтым кірунку, але на ягоным пуці стаіць варожы юніт, хоць ён і не лід, але ён атакуе тады яго. Ну і всё. Типа, это все правила, то бок это такое адносна лёгкае, да, для разумення, ўсё-такі, типа, што куды паляціць. І яно яшчэ і вельмі кантралявана. Так, што ты вельмі можаш лёгка гэта маніпуляваць у сэнсе з боку гульца. Бо, типа, ты можаш якраз такі нават decision-making нават у гэтым з'яўляецца. Што ты, типа, можаш, у цябе вот ёсць юніт, эта картка якаясьці, і ты можаш яго паставіць сюды. Тады ён будзе атакаваць, яго не будуць піздзіць, відавочна, пакуль сюды не паставіць вораг свайго юніта, альбо можаш паставіць яго сюды, і тады ён будзе абараняць твайго лідара ад варожых юнітаў. Ну і да, калі што, вось якраз такі мэта гульца знішчыць варожага юніта, мэта ворага знішчыць нашага юніта. Калі знішчаюць нашага юніта, то мы прайгралі. Калі мы знішчылі варожага юніта, то мы прайшлі гэты стейдж і пераходзім на наступны. Вот это якраз таки ёсць апошні момант, который я хотел сказать. Ну, хотя, ладно, давайте яшчэ крышечку со звёздочкой дадам. Ну, я хотел поговорить об тым, что я хочу рабіць наступным. Я наступным вот якраз таки бяруся за, level completioning. То бок, што ж мае адбывацца, калі мы забіваем, да калі мы праходзім стейдж. Цяпер это просто гейм-овер, але відавочна так быць не мае. І далей яно так, відавочна, мае скончвацца гэты стейдж і штосьці адбывацца далей. Вот якраз таки я тут размышляў над гэтым, што да, мае скончыцца стейдж і от адкрыцца мапа. Відавочна, гэта трэба будзем імплементаваць. Гэта вот якраз таки, я думаю, да наступнага раза і распішу. Калі не імплементую без распісваній, бо я ўжо прыдумаў вельмі шмат на гэты конт. Давайте, да, і тут яшчэ паговорым, тады крышачку. Што тут ужо вот як бы ўсё, я думаю, нават зразумела. Я хочу зрабіць, што будзе вот просто перад гульцом ляжаць нейкая колькасць картак, вось гэтых, типа, якія будуць пазначаць варожых лідараў, і у кожнага варожага лідара там будзе свая калода, супраць якіх ты, уласна, будзеш змагацца. Да, вось гэтага лідара з ягонымі карткамі. І ты бачыш толькі цяперашняга ворага, з якім ты, ну, вось-вось будзеш біцца, і яшчэ і плюс гэтага
апошняга ворага гэтай цепочкі. То бок ну, гэта вось груба кажучы, як у аналогія з Балатра гэта анты, аналогія з Slay the Spire гэта будзе чаптер, калі я не памыляюсь, называецца. Сейчас можна нават дадаць Slay the Spire, секундачку, я выбачаюся, і Балятра. Балатродал одразу адкрыўся, sorry. Ой, да, можа варта было на паузу паставіць, каб не займаць гэты час мэп. І каб адразу просто зупыніць і працягнуць на гатовым. Альбо, можа, варта было б гэта выразаць на монтажы, але я так лянюся хоць штосьці монтаваць, і я не разумею, якой халеры няма гэтага овервью. Анте, хуй знає. Ось. Давай копі імідж, зараз давай запихаю сюди. Гэта трэба будзе потым, якраз таки можна перанесці у... О, давай. Можна будзе перанесці у сторонку, якая будзе апісваць, що ж это за мапа такая мае быць. Ну, і да, тут як бы... Ой, сам Similarities бачно тут між імі. Я шчыра вельмі хацеў бы гэтыя карткі выкладываць вертыкальна, адна над адной, каб яно, не знаю, мне вот нейк яно так больш уяўляецца. Але яно будзе не дюжа, типа, зручна ў экран улазіць, потому што это гульня ж для кампутара, арыентацыя гарызантальная, і таму, відавочна, гарызантальная вот это лепей будзе ўлазіць. Хаця, паглядзім, можа, я ўсё-такі ў выніку зраблю карткі, як-небудзь абыграю, што вось будуць гэтыя карткі, і вось будзе тут гульнявое поле, і што мы можам туды-сюды лётаць, і тут, калі што, хопа праскроліць. Можа так, можа не, ну, але окей, зноў жа, ось якраз таки, ось гэта адна секвенцыя, да, там, можна сказаць, адна вуліца, напрыклад, гэта вось будзе як адно анта ў Балатры, і то бок, што мы забіваем вот гэтых ворагаў, але там у адрозненні ад гэтага Балатры, да, у нас будуць некаторыя яшчэ небачныя чувакі. Магчыма, да, можа я скасую гэтае рашэнне, яшчэ паглядзім, але яшчэ... Ну і калі вот мы забілі, напрыклад, вот эту вуліцу, то потым мы просто пераходзім на наступную вуліцу, да, і там новыя чувакі, новы босс гэтай вуліцы, потым, ну і так далей і далей, пакуль мы не пройдзем вось гэтую гульню саму, альбо не прайграем. Так, і зноў жа якраз такі, што я хацеў сказаць, што мы бачым, відавочна мы бачым таго ворага, з якім мы будзем проста цяпер змагацца, і мы бачым босса, который тут будзе, каб мы маглі уласна адаптаваць нашу стратэгію пад пэўнага босса, бо вось усе гэтыя варожыя лідары, яны будуць як бы відавочна унікальныя, мець нейкія свае прыкалюхі, вось уласна як у Slay the Spire, якраз такі, типа ёсць розныя дробныя ворагі, тут кепска бачна, вот, да, вот, бачна, вось, типа, ёсць розныя дробныя ворагі, ёсць там нейкія пакруцейшыя, конечно, ворагі, і ёсць вот галоўны босс гэтага чаптера. Наколькі я памятаю, яны все-таки як главы называюцца. Ну, допустим, буду их главы тады называць, што вот ёсць галоўны босс гэтай главы, ёсць вот драбнейшыя боссы. Ну, калі што, відавочна, у мяне, типа, не будет, наўрад ці будуць элітныя ворагі, бо тут вот якраз таки выбор якісьці не плануецца, не падразумеваецца. Але вот, ну, кажаце, што ёсць нейкія ворагі, і мы не ведаем, што это за вораг. Але, типа, нам як бы і не крытычна, да, яго ведаць, типа, наўрад ці там будзе штосьці, што нам прызвядзець да нашай смерці. Ну, кажаце, наўрад ці там будет да штосьці, што тупа анігілююць нашу цяперашнюю стратэгію. Там, відавочна, будзе штосьці, што лепей ці што горш будзе пасаваць пад нашу стратэгію. А вот якраз такі вось гэтыя боссы вуліц, яны вот куды часцей могуць быць чымсьці, што проста будзе супярэчыць тваёй стратэгіі і што будзе проста яе полностью знішчаць і табе вот прям вельмі празрыста намекаць на тое, што ты праябеш, калі ты за цэлую вуліцу ніяк не памяняеш сваю стратэгію, альбо там ніяк не падбыкапішся. Фух, ну і пэўна гэта ўсё-такі вось цяпер ўсё-такі ўсё,
Що я тут хацеў нарасказваць за цэлых 40, блядь, хвілін. Вось чым я займаўся, вось чым дзе я прападаў. Дарэчы, па-правільнаму тут варта было б паставіць этот таймер, я забыўся. Ну і похуй, неважна. У любым разе 10 гадзін я напрацаваў за гэты тыдзень. Далей будзе. Далей болей. Всё. Убачымся яшчэ праз тыдзень. ББ.